Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У эфір навіны час мясцовы і галоўнае сёння. Міністэрства аховы здароўя публікавала памятку па сацыяльным дыстанцыяванні для беларусаў. Медыкі рэкамендуюць людзям выконваць пэўныя правілы. Вясновыя канікулы ў школах пачаліся па графіку. У Маладзечынскім раёне працуюць 20 лагераў. Мастацтва адлюстроўваць жыццё. На сцэне Мінскага абласнога драматычнага тэатра адбылася прэм'ера спектакля. Міністэрства аховы здароўя публікавала памятку па сацыяльным дыстанцыяванні для беларусаў. За распаўсюджванне каронавіруса медыкі рэкамендуюць людзям па магчымасці выконваць наступныя правілы. Пажылым урачы раюць і зусім самаізалявацца. Не выходзіць з дому, калі ў гэтым няма важкай патрэбы. Устрымацца ад наведвання заняткаў у гуртках, спартыўных клубах, трэнажорных залах, нават з мінімальнай колькасцю удзельнікаў. Дзеці могуць выходзіць толькі з сям'ёй. Выгульваць хатніх жывёл варта аднаму чалавеку. Медзносіны з іншымі людзьмі раяць дыстанцыйна з дапамогай сродкаў сувязі. Працадаўца павінен сачыць за захаваннем дыстанцыі 1,5 метра паміж працоўнымі месцамі супрацоўнікаў, захаваннем правіл асабістай гігіены і памяшканняў. У спісе дадатковых рэкамендацый пазбягаць поціску рук і абдымкаў, рэгулярна праветрываць памяшканні, карыстацца ліфтам у адзіночку. У салоне асабістага аўто павінен знаходзіцца адзін чалавек ці члены сям'і, якія пражываюць у адным доме. Варта пазбягаць грамадскага транспарту. У гонар 75-годдзя вялікай перамогі рыхтуецца да выдання дакументальная кніга «Беларусь памятае, Міншчына ганарыцца». Яе героі нашыя землякі, якія адважна змагаліся з ворагам на франтах вялікай айчыннай, у партызанскіх атрадах на акупаванай беларускай зямлі. Кожная старонка – гэта аповед пра салдацкі лёс, ратныя подзвігі ўдзельніка вайны. На Міншчыне іх засталося крыху больш за 400 чалавек. Пры садзейнічанні аблвыканкама і Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь кніга выйдзе накладам 500 асобнікаў. Кожны герой гэтага выдання атрымае яе ў падарунак. Вясновыя канікулы ў школах пачаліся па графіку. У дзіцячых лагерах Мінскай вобласці з 30 сакавіка па 4 красавіка адпачнуць больш за 9,5 тысяч школьнікаў. Падчас вакацый у цэнтральным рэгіёне будуць працаваць 280 лагераў. Калі казаць пра Маладзечыншчыну, то ў нас плануюць аздаравіць 935 дзяцей. У раёне дзейнічаюць 20 лагераў. У іх знаходзяцца дзеці ад 6 до 15 гадоў. Як паведаміла нашаму тэлеканалу метадыст Цэнтра навукова-метадычнага забеспячэння адукацыі Маладзечынскага раёна Сабіна Собаль, мерапрыемствы для школьнікаў па-за межамі школы не плануюцца. Дзеці будуць занятыя ў навучальных установах. Бяспечныя канікулы вясна 2020. Дзяржаўтаінспекцыя Мінскай вобласці праводзіць комплекс прафілактычных мерапрыемстваў, мэта якіх папярэджанне і зніжэнне цяжару наступстваў дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам непаўналетніх напярэдадні і падчас вясновых школьных канікул. Праблема дзіцячага дарожна-транспартнага траўматызму на сённяшні дзень застаецца актуальнай. У бягучым годзе назіраецца рост аварый з дзецьмі і падлеткамі. Супрацоўнікі Маладзечынскай дзяржаўтаінспекцыі просяць дарослых прыняць усе меры, каб не дапусціць няшчасных выпадкаў са школьнікамі і ў першую чаргу паўтарыць з імі правілы паводзін на дарозе. Таксама кіроўцы абавязаныя быць асабліва уважлівымі паблізу пешаходных пераходаў і пры паркоўках на дваровых тэрыторыях. Детям нельзя находиться на проезжей части на велосипеде, если ребенку меньше, чем 14 лет. Если же ребенок все-таки находится на проезжей части, должен быть в сопровождении взрослых. При игре на дворовых территориях не убегать из стоящих автомобилей внутри дворовых территорий, быть предельно внимательными при переходе проезжей части через пешеходные переходы, регулируемые и нерегулируемые. Водителям необходимо помнить при перевозке несовершеннолетних пассажиров о необходимости использования специальных детских удерживающих устройств, различных бустеров, опять же специальных, да, кресел, при перевозке детей. Не абышлося без ахвяр. 26 сакавіка ў горадзе Маладзечна на вуліцы Рачной адбыўся пажар у жылым доме, у выніку якога загінуў мужчына 1957 года нараджэння. Ім аказаўся дзядзька гаспадыні дома. Пражываў у пакоі з асобным уваходам. Аўтаномны пажарны апавяшчальнік у доме не быў устаноўлены. Магчыма, яго наяўнасць і сігнал маглі б выратаваць жыццё памерлага. У выніку пажару выгараў пакой, у якім жыў загінулы, а таксама па ўсёй плошчы знішчаны дах дома. Разглядваемая
версія здарэння – неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні. 25 сакавіка ратавальнікі выязджалі яшчэ па адным выкліку. Расколіна ў коміне магла стаць прычынай пажару ў жылым доме на вуліцы Усходняй у горадзе Маладзешна. Пацярпелых няма. Пашкоджана страха на плошчы 20 квадратных метраў. Дом прыдатны для далейшага пражывання. Гаспадар пабудовы на момант узнікнення пажару знаходзіўся ў доме. Пакінуў жылое памяшканне самастойна. Прычына здарэння высвятляецца. Разглядваемая версія – парушэнне правілаў эксплуатацыі печаў, цеплогенерыруючых агрэгатаў і прылад, а менавіта расколіна коміна. У горадзе пачасціліся крадзяжы веласіпедаў. Супрацоўнікі Маладзешанскага РАУС працягваюць узмоцнена сачыць за тым, каб жыхары шматкватэрных дамоў не пакідалі на лесвічных клетках свае рэчы. За парушэнне правілаў карыстання жылымі памяшканнямі гараджане могуць заплаціць штраф да 30 базавых велічынь. З пачатку сакавіка ў міліцыю з заявамі аб знікненні байку звярнуліся 6 чалавек. Як паказвае практыка, ровары, дзіцячыя каляскі з'яўляюцца даволі каштоўнай маёмасцю, але часта застаюцца без нагляду. Гэтым карыстаюцца нячыстыя на руку грамадзяне, але вярнуць скрадзены ровар удаецца адзінкам. Міліцыя ў чарговы раз нагадвае, што захаванасць вашай маёмасці залежыць толькі ад вас. Не варта пакідаць каштоўныя рэчы ў месцах агульнага карыстання без нагляду, а выбіраць для гэтага пляцоўкі, абсталяваныя камерамі відэаназірання і абавязкова мацаваць пры дапамозе спецыяльнага замка троса. Выгодная прапанова на рынку сталічнай нерухомасці. У прэміяльным жылым комплексе «Парк Чалюскінцаў» у Мінску акцыя на кватэры. Мінус 10% ад кожнага квадратнага метра ў доме нумар 2. 10% – гэта добрая зніжка, якая дапаможа зэканоміць істотныя сродкі. Ва ўсім свеце жыллё ўзроўню гэтага комплексу каштуе дорага і вельмі дорага. Але толькі не ў Мінску. Пра ўсё па парадку. Самое главное – минус 10% на любую квартиру в доме номер 2 и при любом способе ее приобретения. В рассрочку, кредит или если клиент сразу же внесет всю нужную сумму. Веяние времени выбрать понравившуюся квартиру, обсудить финансовые инструменты можно без личного присутствия в офисе продаж застройщика. По телефону вся необходимая информация. От 38 квадратных метров до 78 с возможностью организации пространства таким образом, которым вам необходимо. Акция продлится только до 15 апреля. Сейчас есть уникальная возможность приобрести качественное, комфортное, современное жилье возле парка со скидкой в 10%. В доме номер 2 25 этажей. Это европейская недвижимость комфорт-класса, при возведении которой используются современные архитектурные решения. Просторное лобби с местом для консьержа, скоростные бесшумные лифты от компании «Отис», панорамное остекление самого дома, приватные открытые террасы, а первый этаж – это гараж-стоянка на 82 автомобиля. Престиж подчеркивает полностью закрытая территория с современной системой видеонаблюдения. Все необходимое здесь же. 2 детских садика. Один встроенный будет пристроенный в первом жилом доме, а также второй детский садик вдоль улицы Макаенко. Парк Челюскинцев, откровенно говоря, это уникальный комплекс. Почему? Он расположен вдоль проспекта Независимости центрального. Рядом располагаются метро, станция Московская и парк Челюскинцев. Природа. Буквально под окнами более 170 гектаров лесного массива, если посчитать вместе парк и ботанический сад. Это гораздо больше Гайд-парка в Лондоне или Люксембургского парка в Париже. Рядом сразу несколько спортивных комплексов, спортплощадки. Для детей аттракционы парка и детская железная дорога. Позиция застройщика: людям, нуждающимся в жилье, выгоднее вкладывать в свою квартиру, чем бесконечно платить за аренду. Поэтому разработаны клиентоориентированные финансовые инструменты. Рассрочка от застройщика в комплексе предоставляется на срок до 4 лет. Без процентов, без переплат, без увеличения цены. Привлекательна партнерская программа кредитования «Ипотека с нами» от Беларусьбанка. Это до 90% стоимости жилья сроком до 20 лет. 4,74% первый год, 9,75% на второй и третий год, затем 14,19% на остальные годы. Кредитная программа от Приорбанка рассчитана на 5 лет. В первый год ставка составит 5,99%, в последующие 14,18%. Для тех, кто готов платить за свое жилье сразу, собственными средствами либо с привлечением кредитов банков, предусмотрены существенные скидки. И самое важное – это именно тот случай, когда нужно поторопиться. Акция, а следовательно и скидка в 10% будет действовать только до 15 апреля.
Мастацтва адлюстроўваць жыццё. 27 сакавіка свет адзначыў міжнародны дзень тэатра. У святочны дзень у мінскім абласным драматычным тэатры адбыўся перадпрэм'ерны паказ спектакля «Фокусы жыцця». Гэта пастаноўка рэжысёра Дзяніса Нупрэйчыка па матывах п'есы Вуді Аллена «Парящая лампачка». Гісторыя разварочваецца ў кватэры адной беднай амерыканскай сям'і. Тут выхоўваюцца двое дзяцей, а муж і жонка страцілі пачуцці адзін да аднаго. Бацька, якога сыграў акцёр Олег Чэчанеў, траціць грошы на маладую сяброўку, а да хаты прыносіць самую малую частку ад заробка. Дачка не жадае наведваць школу, сын увогуле жыве ў сваім асабістым свеце, захапляюць яго толькі фокусы. На сцэне падымаюцца пытанні ўзаемаадносін паміж мужам і жонкай, а таксама паміж бацькамі і дзецьмі. Як разблытаць клубок конфликтов и пачаць рухаться далей, адказ шукаюць герои. То, как ведут себя персонажи на сцене, это с одной стороны и какой-то гротеск, но с другой стороны это абсолютно понятная ситуация, можно сказать, для каждого человека, для зрителя, потому что есть такие семьи в реальной жизни. Сложностей никаких, в общем, не было, потому что здесь в театре очень сильно хорошая актерская труппа, профессиональная, и все шло своим чередом. Все актеры старались, отдавались, выкладывались на полную. Я думаю, что зритель, который придет посмотреть этот спектакль, оценит наш труд. Поэтому приглашаю всех к нам на спектакль. Я уверен, что зритель не останется равнодушным. Пастаноўка доўжыцца 2 гадзіны за антрактам. Як адзначае рэжысёр, спектакль падыходзіць для сямейнага прагляду. Гэта ўсе навіны на сёння. Новы агляд падзей убачыце 1 красавіка. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я, не пераключайцеся. А я з вамі развітваюся, усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.